Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Народныя традыцыі і модныя тренды. У Карме сёння разгарнуўся фестываль «Льняная карусель». Лічбавае поле. Новыя тэхналогіі на ўзбраенні сельскай гаспадаркі. Гомельшчына слаўная. У Рагачове далі старт маштабнай маладзёжнай ініцыятыве. Чырвоны ўзровень. Заўтра ў рэгіёне чакаецца да плюс 37 градусаў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Экспазіцыя музея лёну пад адкрытым небам, інтэрактыўныя майстар-класы, маляўнічы парад і кулінарныя эксперыменты. Сёння льняная карусель зноў закружыла ў Карме. Гарадскі пасёлак ужо 9-й раз прымаў падабаны многім фестываль. На маштабнае свята сабраліся тыя, хто цікавіцца гісторыяй роднага краю, шануе самабытныя традыцыі і працу льнаводаў. Наша здымачная група таксама адправілася ў сталіцу беларускага шоўку. Свята пачалося з грандыёзнага касцюміраванага шэсця. Па цэнтральных вуліцах Кармы прайшоў яркі парад, які аб'яднаў 500 удзельнікаў. А пасля на плошчы закружылася і льняная карусель. Заснаваны ў 2017 годзе, фестываль за гэтыя гады стаў сапраўдным брэндам карменшчыны. Первая суббота августа всегда у нас проводится льняной фестиваль «Льняная карусель». Мероприятие само событийное, внесено в туристический потенциал нашего региона. Поэтому мы очень рады видеть, что в этом году рекордное, наверное, даже посещение мастеров. Практически 100 мастеров. Плюс на сегодняшний день большое количество коллективов. 17 районов будут представлять и показывать себя. Галоўныя героі свята – людзі, чыя штодзённая нелёгкая праца забяспечвае высокія ўраджаі і перапрацоўку лёну. На галоўнай сцэне фестывалю адбылася ўрачыстая цырымонія ўзнагароджвання. За высокі прафесіяналізм і адданай справе заслужаныя ўзнагароды атрымалі 16 работнікаў кармянскага льнозавода. Для работников это как бы гордость, потому что это связано с нашей трудовой деятельностью, и для нашего района как бы есть чем гордиться, потому что у нас проходит эта карусель льняная. Одна з самых папулярных пляцовак фестывалю – інтэрактыўная зона ад зярняткі да рушняка. Тут кожны жадаючы мог пагрузіцца ў гісторыю старажытнага рамяства і самому выканаць усе этапы апрацоўкі паўночнага шоўку. Наше подворье ад зярнятка да рушняка. І вось гэта прадстаўлены все этапы перапрацоўкі і ўзрошчвання льна. Ад насення да расткоў, трапання, часання, мяцця, прадзення і менавіта ткацтва уже самого рушника. Особенность была якая? Мужики только сеяли лён, а уже наступная ўся праца – гэта жанчыны. Не менш ажыўлена было і ў горадзе майстроў, дзе разгарнулі свае выставы каля сотні рамеснікаў. Яны прывезлі унікальныя вырабы ручной працы, ад сувеніраў да прадметаў побыту. Асаблівую цікавасць у гасцей выклікалі традыцыйныя льняныя аберэгі. Это наши домовые заветные, которые охраняют наши дома. Куколки – это тоже, также они сделаны из льна. Ну, то есть присутствует и лен, и дерево. То есть ручная работа такая кропотливая. Конечно, здесь все как оберег, потому что все сделано своими руками. Все, что сделано своими руками, вложено наше тепло, наши сердца и любовь. Все. То есть, да, это все обереги. Слава фестывалю даўно выйшла за межы рэгіёна. У гэтым годзе гасцей забаўлялі творчыя калектывы 17 раёнаў. По традыцыі да святкаванняў далучыліся і суседзі з России. Не в первый раз, каждый год, это уже традиционно. Принимаем участие постоянно. Нам здесь все нравится, организация очень четкая. И даже можно чему поучиться. А мы покупаем у вас изделия, а также вы нам дарите сувенирчики. Конечно, мы приезжаем и хвастаемся. То, что нам действительно вот память осталась от вас. 9-я льняная карусель яшчэ раз доказала. Фестываль паспяхова развівае турыстычны патэнцыял карменшчыны, захоўвае духоўную спадчыну продкаў, аб'ядноўвае народы і павышае прэстыж важнай і ганаровай працы льнаводаў. Вікторыя Шахварастава, Вольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Інвестыцыі, мадэрнізацыя і новыя рынкі збыту. Вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама. Тэмп росту да мінулагодняга паказчыка 101,4%. Станоўчая дынаміка адзначана па ўсіх галінах вытворчасці і сферы паслуг. Як інвестыцыі ператвараюцца ў якасныя тавары, новыя працоўныя месцы і камфортныя умовы на вытворчасцях? У нашым сюжэце.
Вынік мадэрнізацыі вытворчых ліній – гэта не толькі тоны ласункаў, але і камфорт для людзей. Фрызершчык Аксана Рудзянкова кіруе новым абсталяваннем для вырабу пламбіру. Жанчына абрала гэтую вытворчасць за добрых умоў працы і ні разу не пашкадавала. Маючы за плячыма 15 гадоў вопыту, яна адзначае, працаваць на сучаснай тэхніцы значна прасцей. Я пришла на фабрику очень-очень давно, временным работником на упаковку. И я не думала, что мне настолько понравится, и я настолько втянусь в это производство. Я очень-очень рада, когда я иду по нашему городу вечером и вижу, как семейные пары, молодежь едят именно тот продукт, который выпустили мы. Гарачы летні сезон – час пікавага попыту і максімальнай загрузкі. Прадпрыемства не проста трымае планку, але і актыўна нарошчвае аб'ёмы. У 2023-м тут мадэрнізавалі апаратны ўчастак, што дазволіла шматразова павялічыць вытворчасць сумесей. Таксама зманціравалі новую лінію вырабу стаканчыкаў і пабудавалі склад гатовай прадукцыі. За первую половину 2026 года мы уже произвели на 1000 тонн больше аналогичного периода 2025 года. Каждый год мы вводим новые виды продукции. В этом году порядка 11 новых видов продукции у нас было введено. Различные вкусы, ятисы, сарафаново, это рынок РФ, эскимо на палочке. Яшчэ адзін прыклад паспяховых укладанняў у будучыню – ювелірная галіна. На прадпрыемстве «Крышталь» стаўку робяць на мадэрнізацыю і новыя тэхналогіі. Сучаснае абсталяванне дазваляе ствараць вырабы высокай складанасці, ад каштоўнасцей да мерных зліткаў і памятных манет. За апошнія гады вытворчасць атрымала магутны штуршок для развіцця. За период последних 5 лет на предприятие инвестировано 13,5 миллионов белорусских рублей. За это время поставлено на производство новый вид продукции. Это мерные слитки, монеты, инвестиционные монеты, памятные монеты, сувенирные. На этот счет очень сильно модернизировано ювелирное производство, реконструированы производственные участки. Также на предприятии создан участок по изготовлению штамповой оснастки. То есть сегодня предприятие существенно развивает номенклатуру этой продукции. Менавіта такія рэальныя прыклады на месцах ствараюць агульную станоўчую карціну развіцця рэгіёна. Вынікі паўгоддзя разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама. Гомельшчына спрацавала з прыростам. У плюс выйшлі сельская гаспадарка, будаўніцтва, гандаль і транспарт. А промсектар пасля невялікага спаду таксама дэманструе рост. Экономика Гомельской области по итогам полугодия сработала с ростом и добавила показатели за первый квартал. Итоговый результат 101,4%. Это результат работы всех отраслей, как производства, так и сферы услуг. Сработали положительно практически все отрасли. Сельское хозяйство, строительство, торговля, транспорт выполнили свои прогнозные показатели. Промышленность сработала также с приростом 100,5%. Паўгоддзе – важны рубеж для ацэнкі працы кадраў і вызначэння новых мэтаў. Сярод прыярытэтаў – разгрузка складаў і пашырэнне экспарту ў краіны далёкай дугі. У аграрным сектары галоўнымі задачамі застаюцца высокія тэмпы жніва і безумоўнае выкананне дзяржзаказу. Алеся Федарцова, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сельская гаспадарка пераходзіць на лічбу. Сёння кіраванне палеткамі – гэта праца з дадзенымі, графікамі і спадарожнікавымі каардынатамі. У гаспадарцы папаратная агра Жлобінскага раёна цифровізацыя ўжо не эксперымент, а штодзённая рэальнасць. Як кантроль паліва і GPS-навігацыя дапамагаюць эканоміць рэсурсы і павышаць эфектыўнасць у разгар уборачнай кампаніі. Глядзіце ў нашым матэрыяле. 3 гады таму ў папаратным агра вырашылі, кіраваць гаспадаркай трэба з дакладнасцю да сантыметра. Тэхналогія GPS-трэкінга дазваляе адсочваць перамяшчэнне тэхнікі, расходаванне паліва і яго колькасць у баку. Лічбавы кантроль стаў стандартам працы. Гэта дазваляе не толькі разумець, дзе і чым заняты механізатар, але і спрасціць задачу для дыспетчера. Раньше было, знаете, что намного тяжелее. Во-первых, навигационной системы не было. Надо было остатки топлива замерять, как бы сказать, линейкой, там, ну и кое-что чем. Остатки не сходились. Было много проблем, ну, как бы сказать, и вопросов. А когда сделали нам навигационную систему, это вам не рассказать, как облегчилась жизнь. Просто удобно, просто видишь остаток, расход,
наконец остаток и движение, и вообще замечательно стало работать. Але кантроль перамяшчэнняў – гэта толькі першы этап. Тэхналогія дазваляе адсочваць і стан тэхнікі. Пры дапамозе спецыяльных датчыкаў праграма распазнае павышэнне нагрузкі на рухавік, адхіленні ў яго працы і знешняе ўмяшанне. І тут гаворка не пра няўважлівасць механіка ці механізатара, а пра пазаштатныя сітуацыі, кошт якіх часам паломка тэхнікі. Мы видим, что делает техника, сколько она убрала, как она двигается, все ее стоянки, остановки, развороты, время простоя. Также мы видим, контролируем, точнее, расход топлива в баках. Если появляются какие-то сливы, колебания, мы все это видим. Для прадпрыемства такія тэхналогіі гэта перш за ўсё матэматыка і эканоміка. Празрыстасць працэсаў дазваляе планаваць кожны этап уборкі з ювелірнай дакладнасцю. Выкананне плана і своечасовае выяўленне парушэнняў дапамагае прадпрыемству эканоміць сродкі. А гэта значыць мець рэсурс для мадэрнізацыі і набыцця новых відаў тэхнікі. Первый и основополагающий факт всех этих мероприятий, да, это экономика. Мы сегодня на первом этапе внедрения, может, где-то кто-то скажет дорого, но сам эффект, который мы получим по определенному промежутку времени, когда эти технологии будут работать, он действительно виден. И мы видим не то, что какие-то копейки сработали, а действительно есть живые деньги, которые получаются от внедрения этих всех технологий. Это суммы, которые мы можем где-то, опять же, применить и в ремонте, где-то по приобретении иной какой-то сельскохозяйственной техники. Ну или, опять же, вложить где-то в животноводство, приобретая и, опять же, внедряя что-то новое. Тэхналогіі дапамагаюць не толькі эканоміць, але і берагчы галоўнае – ураджай. Сёння на полях папаратная агра убрана каля 70% плошчаў, з якіх сабрана каля 9,5 тысяч тонн ураджаю. І лічбавы кантроль гарантуе, кожны сабраны колас будзе улічаны. Михаил Синицын, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель». Тым часам у Беларусі ўжо намалочаны 4 мільёны тонн збожжавых з улікам рапсу. На рахунку Гомельшчыны больш як 600 тысяч тонн. У рамках акцыі прафсаюзы дзякуюць аграрыям за хлеб, ушановваюць тых, хто захоўвае харчовую бяспеку краіны. Сярод адзначаных у Рагачоўскім раёне камбайнёр гаспадаркі Гадзілавічы Ігор Кужаў і лесавод Рагачоўскага лясгаса Аляксей Чагадаяў. Дарэчы, работнікі лясной гаспадаркі з года ў год прыходзяць на дапамогу аграрыям, сядаюць за штурвалы комбайнаў и кируют збожжавозами. Работал в сельском хозяйстве. Начинал с зернотока, в школе подрабатывал, ходил на зерноток. Получил права, был помощником, потом дали комбайн новый. Лет 7 работаю на комбайнах. Приятно, что ценят труд. Усяго каля 200 прадстаўнікоў лесагаспадарчай галіны па ўсёй краіне уносяць свой уклад ва ўборку ураджаю. У падарунак ад прафсаюза інструменты, якія спатрэбяцца як пры абслугоўванні сельгастэхнікі, так і ў побыце. И решением Президиума Республиканского совета было принято отчествование наших членов профсоюза, которые участвуют в уборке. В частности, вот сегодня мы находимся на Рогачевской земле, где работник Рогачевской лесхоза работает на комбайне. Выражаем благодарность всем нашим работникам, всем хлеборобам страны за хороший, добросовестный, плодотворный труд на укрепление нашей безопасности и безопасности, продовольственной безопасности страны. Пакуль надвор'е дазваляе, аграрыі Гомельшчыны выкарыстоўваюць кожную гадзіну, каб павысіць паказчыкі жніва. Прафсаюзы, ў сваю чаргу, працягваюць трымаць на кантролі кожны этап работ, падтрымліваюць людзей, чыя праца – залог стабільнасці ўсёй краіны. У Беларусі з гэтага дня выраслі памеры бюджэту пражытачнага мінімуму. З 1 жніўня па 31 кастрычніка 2026 года у сярэднім на душу насельніцтва гэты паказчык павялічыўся больш як на 4% і склаў 530 рублёў 37 копеек. Прапорцыянальна павялічыліся асобныя сацыяльныя выплаты. Памеры дзяржаўных дапамог сем'ям, якія выхоўваюць дзяцей, даплаты да пенсій, дапамогі па доглядзе інваліда першай групы або асобы, якая дасягнула 80-гадовага ўзросту, і сацыяльная пенсія. Гэта трэці пераразлік бюджэту пражытачнага мінімуму ў 2026 годзе. У Беларусі з 1 жніўня павялічаны субсідыі ад дзяржавы на арганізацыю сваёй справы. У гарадах прадугледжана дапамога ў памеры 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму, што складае больш за 5800 рублёў.
У невялікіх населеных пунктах сума павялічваецца до 15 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Максімальны памер у 20 бюджэтаў выдзяляецца пры арганізацыі прадпрымальніцкай дзейнасці, звязанай з укараненнем вынікаў навуковых даследаванняў і распрацовак. Для атрымання субсідыі трэба быць зарэгістраваным як беспрацоўны ў службе занятасці, дасягнуць 18 гадоў, прадаставіць бізнес-план. Спецыялісты службы могуць аказаць дапамогу ў яго распрацоўцы. Захоўваючы гістарычную памяць, ствараем будучыню разам. Гэтыя словы сталі дэвізам новага абласнога праекта партыі «Белая Русь» «Гомельшчына слаўная». Старт маштабнай ініцыятыве далі ў Рагачове, горадзе з багацейшай гісторыяй і традыцыямі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Всем привет! На связи Искра. Мы не просто говорим об истории, мы едем за ней. У партии «Белая Русь» Виктория Гензельман крыху больш за год. Палову часу лідер районнага штаба маладзёжнага руху «Искра». За яе плячыма ўжо не один проект. Апошні код Рагачоўшчыны. Мы запустили подпроект «Код Рогачевщины. История глазами молодых». И первое наше посещение начинается с небольшого агрогородка, с большой историей. Мы не только посетили его, но и помогли благоустроить его. Наверное, самое интересное, когда ты не только знакомишься, с местностью, с жителями, а какое-то взаимодействие и оказание какой-то социальной помощи. Ведь молодежь это тот пласт, который должен помогать, ведь за нами будущее. Код Рагачоўшчыны стартуе ў рамках абласнога праекта «Гомельшчына слаўная». Прэзентацыя рэгіянальнай ініцыятывы адбылася падчас тренд-батла. Так называюцца форумы пад эгідай партыі «Белая Русь» і таварыства «Веды». Мэта Гомельшчыны слаўнай амбіцыйная – развіццё ўнутранага турызму. Рагачоўскі раён стаў першапраходцам. Кропкі для падарожнікаў выбіралі самі жыхары. Шляхам народнага галасавання вызначылі дзесятку лепшых лакацый, на якіх ужо усталявали таблички с QR-кодами. Сегодня нас в Рогачеве собрал Тренд Батл. Это уникальный проект, совместный проект партии «Белая Русь» и «Общество знания». В качестве ключевой темы мы выбрали раскрытие туристического потенциала малой родины. В рамках этой встречи мы также презентовали флагманский брендовый проект Гомельского областного отделения партии «Гомельщина славная». Мы рассчитываем, что проект станет общерегиональным, а впоследствии и общереспубликанским. Появятся свои код Ветковщины, код Жлобинщины. Асобныя кропкі ўдзельнікі тренд-батла наведалі самі. Экскурсія пачалася з новага элінга з Дюшар нумар 2. Акадэмічнае веславанне тут развіваюць сярэдзіны мінулага стагоддзя. Зараз у секцыях займаюцца больш за 400 чалавек. За гады работы школа выхавала 3 заслужаных майстроў спорту, 16 майстроў спорту міжнароднага класа і сотні кандыдатаў у майстры спорту. Посмотрели, какой есть инвентарь, какое есть оборудование у ребят, пообщались с тренерами. Видим, что потенциал у этой спортшколы есть. И в этом регионе конкретно гребля на байдарках и каноэ является одним из флагманов вообще спорта не только области нашей, но и Республики Беларусь. Наступны прыпынак – храм святого добравернага князя Александра Невскага, адзін з найбуйнейшых у Рагачоўскім раёне. Яго будаўніцтва з 2009 года стала народнай справай, узводзілі на ахвяраванні жыхароў. Асвячэнне прайшло ў 2021 годзе, і сёння гэты храм – духоўны сімвал сучаснага Рагачова. Мне действительно очень интересно. Какой-то создает уют, наверное, и люди действительно тоже важны в этом всем. В этом храме расписной был иконостас. Когда видна рука мастера, это придает какой-то свой шарм и свою какую-то теплоту дает этому храму. Храм не расписан, и вот эти белые стены, он не кажется пустым. Он просторный, но он как-то объединяет вот это все. Как-то там уютно и тепло. Когда я вижу то, что меня цепляет действительно и внешне, и как-то и внутреннее содержание, чего бы я не видела, и люди, и какие-то здания, места. Неважно, что я стараюсь зарисовывать побольше. Церемонию складання кветак каля стэлы вызвалення даніна павагі героям, якія вызвалялі Рагачоўскую зямлю ў 1944 годзе. Ценой нам досталась жизнь. Визитная картка города и самое солодкое знаёмство – Рагачоўскі малочна-кансервавы камбінат. Гости даведаліся пра гісторыю станаўлення флагмана малочнай прамысловасці. Легендарная згушчонка, якая атрымала дзяржаўны знак якасці, вядомая далёка за межамі краіны. Для нас Рогачев стал открытием. Раньше мы здесь не были. Большое удивление, что такой маленький город, но очень красивый, ухоженный.
местные жители гордятся своими достижениями. Такой маленький город стал инициатором такого масштабного проекта. И проект довольно-таки многообещающий. И будем надеяться, что он будет развиваться и дальше. И сможем узнать Гомельщину со всех сторон. Сёння партыя «Белая Русь» аб'ядноўвае 80 тысяч патрыётаў, 15 тысяч з якіх жыхары нашай вобласці. Рэалізацыя праекта «Гомельшчына слаўная» на рагачоўскай зямлі толькі першы крок. Бо менавіта захаванне памяці, адзінства і любоў да сваёй радзімы і ёсць залог нашай агульнай будучыні. Дар'я Дрожжа, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Да ўвагі грыбнікоў. Ва ўсіх раёнах Гомельскай вобласці дзейнічае абмежаванне на наведванне лясоў. Перад паходам у лес спецыялісты рэкамендуюць даведацца пра актуальную інфармацыю на афіцыйным сайце Мінлясгаса. Інтэрактыўная карта пастаянна актуалізуецца, аператыўна абнаўляюцца дадзеныя аб сітуацыях у лясах і ўвядзенні мер абмежавальнага характару. Таксама інфармацыю можна удакладніць у мясцовых райвыканкамах і лесагаспадарчых установах. Спякота затрымаецца. Па інфармацыі гідраметэацэнтра, заўтра ў рэгіёне зноў чакаецца плюс 35-37 градусаў. Абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Падобны тэмпературны фон захаваецца і ў пачатку наступнага тыдня. 3 жніўня таксама будзе вышэй за 30. Грамадзянам раяць па магчымасці пазбягаць знаходжання пад прамымі сонечнымі праменямі, не ўжываць алкаголь і быць акуратней з прадуктамі харчавання, каб пазбегнуць атручванняў. Па магчымасці рэкамендуецца абмежаваць працяглыя паездкі на аўтамабілі. Пры адпачынку каля вадаёмаў не пакідаць дзяцей без нагляду. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.